Мы не прымаем версіі падзеяў, якую адлюстроўваюць медыі падкантрольнай дзяржаве. Офіс ААН у Жэневе даў рэзкі адказ абвінавачванням лукашэнкаўцаў у фінансаванні пратэстаў з грошаў ААН. А тыя самыя лукашэнкаўцы ж працягваюць нагнятаць. Сёння тэлеграм-канал Святланы Ціханаўскай прызналі экстрэмісцкім. Хоць гэта зусім не Святлана Ціханаўская тэрарызуе грамадзянаў, а тэрарызуюць беларусаў міліцыянты. Кіберпартызаны апублікавалі чарговы зліў перамоваў міліцэйскіх начальнікаў, у якім яны адкрыта кажуць пра садысцкія ўмовы ўтрымання ў ізалятарах. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаў Ціўчык, гэта студыя Белсат. Запрашаю. Заболеваемость, которая подается официальной статистикой, она недействительна. То есть все те цифры, которые подаются в официальных сводках, они взяты непонятно откуда, скорее всего, из головы. В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, нерваные там, вшивые, значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. Хлоркой обрабатывали вчера 3 раза. Муркутка рухне, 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 и поховает след старый. Для ўсіх палякаў, а таксама для беларусаў, якія жывуць у Варшаве, у Польшчы, а таксама ў самой Беларусі, гэта важны сігнал, што мы падтрымліваем іхную прагу да свабоды і дэмакратычнай Беларусі. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Мої землі Пинщини, моїм дідам, батькам і своякам, моїм землякам, дякуючи яким я такий, який є. Так гучыць палеская гаворка і прысвячэнне да зборніка апавяданняў і паэзіі «Оньде», які напісаў і склаў Алексей Дзекавіцкі, віцэ-дырэктар Белсату, які ўжо зараз са мной у студыі. Спадар Алексей, добрый вечер. Добрый вечер. Ну, добрый вечер. Вось бачыце, я сам не паляшук, хоць адна з маіх прабабуляў таксама паходзіць з Пінску, таму спадзяюся, што правільна прачытаў палескую гаворку. Збольшага так, збольшага так. Вось гэтае слова «Оньде», што гэта азначае? Бо у слоўніку беларускай літаратурнай мовы нема. Гэта такое шматзначнае слово, которое вельмі любіла ўжываць моя бабуля. Яно азначае рознае ў залежнасці ад кантэксту, але ў асноўным гэта азначае вось тут, альбо толькі што, оньде прыйшоў дід, альбо оньде лежыць. Так што это такое. І яго вельмі любіла паўтараць моя бабуля, таму я яго выбраў як назву кніжкі. Спадар Алексей, вы самі нарадзіліся ў Пінску, таму для вас гэта вельмі ўсё асабіста, важна, роднае. Раскажыце, калі ласка, вось гэту гісторыю, чаму вы вырашылі ўкласці, першы ў свеце, гэта спадарства першы ў свеце зборнік твораў і паэзіі, і прозы, і разважанняў менавіта на палескай гаворцы ваколіцы ў Пінску. Вось чаму вы натхніліся? Справа ў тым, што я яшчэ калі быў малы, я нарадзіўся ў Пінску, але потым выхоўваўся у дзядулі з бабуляй у вёсцы Мескавіч, это 12 кіламетраў ад Пінску, да школы. Я гаварыў там толькі па-палеску, бо як бы не было іншай магчымасці, з кім я мог яшчэ там гаварыць іначай. Ну, потым, натуральна, я паехаў у школу вучыцца ў Пінску ў 7 гадоў, там не мог гаварыць па-расейску, выклікалі нават маіх бацькоў у школу. І потым мінула шмат гадоў, амаль 40, памерла 3 гады таму моя мама, і я застаўся на даўжэйшы час з бацькам у вёсцы, і тады як бы зноў у гэты ўвесь космас палескі зноў патрапіў так на даўжэйшы час, не на той, што на паўдня там ці на адзін дзень. І пабачыў там сваіх суседзяў, сваякоў, землякоў з іхнай абсалютна такой непаўторнай філасофіяй, з іхнымі поглядамі на жыццё, з тым, што калісьці, як аказалася, заўсёды было для мяне родным. І тады пачалі ўсплываць ва мне гэтыя слоўцы, гэтая мова цалкам. І я вырашыў, па-першае, пачаць натаваць тое, што казалі мае суседзі, а потым пачаць
пачаў сам ужо пісаць такія рэфлексіі літаратурныя на гэтай мове. Яна ва мне жыла. Потым, калі напісаў даволі шмат такіх празаічных твораў, то пачаў пісаць паэзію. І ўрэшце вось 3 гады працы, і я эту кніжку выдаў. Спадар Алексей, вы сказалі, што у вас гэтая мова палеская ажыла, але мы ведаем таксама сітуацыю нават з літаратурнай беларускай мовы Беларусі, якую дзяржаўныя інстытуты спецыяльна часта ігнаруюць, давялі да такога стану, які мы маем. Ну вось вы кажаце пра палескую мову. Ці гэта ўсё ж такі вы адчувалі нейкую місію, што вы хочаце захаваць вось гэтую гаворку? Ці гэта ўсё ж такі можа для вас было больш абсолютна нечым натуральным, нечым жывым мовай, на якую вы можаце думаць? Яна пакуль ёсць жывая гэтая мова, але праўда такая, што неўзабаве мы можам эту мову страціць, я маю на ўвазе гаворку, увогуле гаворкі страціць. Знікаюць гаворкі ў свеце, а ў Беларусі сітуацыя, як усе добра ведаюць, такая, што нават слаба падтрымліваецца, ці можна сказаць, нішчыцца нават дзяржаўная мова. Што казаць ужо пра гаворкі, пра дыялекты. Але з другого боку, у прынцыпе, у развітых краінах, у дэмакратычных, наадварот, улады на месцах робяць усё магчымае, каб захаваць гаворкі, бо гаворкі ёсць натуральнай крыніцай узбагачэння літаратурнай мовы. Тут пустае пытанне, прабачце, а як увогуле гэтая гаворка захавалася дагэтуль, калі вось гэты зборнік, які вы прэзентуеце, ён першы ў свеце? Ну, ведаеце, не было як бы нагоды ніколі да, так сказать, афіцыйнага прамавання гаворкі палескай у Беларусі. Але тым не менш, яшчэ это быў, дарэчы, адзін з фактараў, которые мяне заўсёды захаплялі. Бо вот я, калі бываў у Беларусі, то ў Менску, допустим, гаварыў па-беларуску. І это ўспрымалася яшчэ, зараз, пэўна, ўспрымаецца лепей пасля рэвалюцыі, но раней оно успрывалася по-рознаму. Допустим, могли нормально сказать, там, говорите, як там кажут, говорите по-нашему, говорите правильно, там, как говорите по-русски. Здекливо бывает, кажется, говорите нормально. Говорите нормально, вот правильно, да, говорите нормально. Такое зралося. Але, допустим, коли я переезжал уже у Пінскі, заходил там у краму, у городскую краму, и говорил там, допустим, там, зважте мені паўкіля каўбаски, я заўважыў, што нават я мог быць у гарнітуры, у гальштуку, і што гэта нікога як бы не здзіўляла. Ну, можа, не было шмат такіх, але ніколі я ні разу не пачуў гаварыце нармальна, як бы это было так натуральна. І таму мяне это захапляе, што сапраўды палешукі маглі пранесці праз усе акупацыі, праз ніводная ўлада, которая панавала на гэтых тэрыторыях, а я калісьці палічыў, што толькі афіцыйна за жыццё майго дзеда ўлада ў вёсцы змянілася 8 разоў, это так стала даволі. Так ніколі ніводная ўлада не ставілася прыхільна да гаворкі, а тым не менш гэтыя людзі пранеслі гэта. І я не магу сказаць, што толькі абсолютно ўжо там нейкія страшна старыя людзі так гавораць. Не, гавораць людзі ў маім узросце. І таму мне падавалася, што важна гэта, чтобы нешта засталося, нейкі помнік друкаваны гэтай гаворцы. Тым больш, што мае аднавяскоўцы не надта ў это верылі. Они думалі, што это проста немагчыма. Немагчыма, але, бачыце, немагчымае здараецца і становіцца праўдай. Амаль проста 400 сторонак зборніку. У мяне вось пытанне да вас, а як вы вырашылі кадыфікаваць мову? Бо вы пісалі гэта беларускі кірылічны алфавіт. Так, это было вельмі складанае рашэнне, таму што мне ўвесь час падказвалі і украінскія сябры украінскамоўныя, што трэба запісаць, допустим, гук «й», трэба запісаць і з дзвюма кропкамі, так, это на украінскай мове. І сапраўды это было б і як бы менш бы паперы пайшло, і з другого боку яно сапраўды аддае гучанне з гэтага, але я вырашыў, што все-таки я нават думаў лацінскую літару «йод» выкарыстоўваць на гэты гук, але все-таки вырашыў, што не, я буду карыстацца выключна беларускім алфавітам, каб мне не назвалі якімі-нибудь украінскім яшчэ сепаратыстам, бо такое таксама здаралася. І сама рэдактура кніжкі была вельмі цяжкая. Вядома, літаратарка беларуская, рэдактарка Валерыя Накустава ўзялася за гэта. Некалькі карэктараў, рэдактараў прафесійных адмовіліся, таму што эта мова не літаратурная, невядома як правільна. А з другого боку, так жартам скажу, што тут ёсць пэўны плюс.
беларуса менавіта такі, што я магу сабе ў этой кнізе тоўстай даволі памыляцца, і ніхто мне не скажа, што я памыляюся, я могу сказаць, нет, а ў нас так гавораць. І таксама, бо заўсёды ведаем, што аўтары маюць права пісаць так, як яны хочуць, часам так нават з вялікімі літаратарамі Я было. стараўся вельмі, каб гэта гучала адпаведна, але мне лягчэй бы было, каб я быў там і напісаў на месцы, я заўсёды мог бы запытацца ў некалькіх чалавек, як вы думаеце, это правильно трэба сказаць, ці там, як это правильно павінна гучаць. А паколькі я пісаў это ў большасці на адлегласці значнай ад майго палесся, то я часта нават уяўляў, нават калі свой твор пісаў, не натаваў чыйсьці, а свой, прыдуманы цалкам, то я уяўляў сабе сваіх суседзяў, сваіх землякоў і нават іхныя твары, і думаў, як бы ён бы это сказаў, як бы это прагучала ў ягоных вуснах. Спадар Алексей, узгадалі вы такі момант пра украінскі сепаратызм, і вось, ну, сапраўды, калі мы чуем палескую гаворку, прынамсі, людзі не з Піншчыны, якія не з Берасцейшчыны, якія прывыклі да літаратурнай беларускай мовы дзяржаўнай, часта можна пачуць такое меркаванне, ну, вось падобна на хутчэй да украінскай. Ну, канешне, падобна, таму што моя вёска ад украінскай мяжы там кіламетраў 25, можа, максімум. Вядома, што усе межы на свеце штучныя, па вялікім рахунку. Не можа быць так, што вось тут мяжа, тут гавораць так, а праз 300 метраў зусім іначай. Вядома, што на палескую гаворку вялізны ўплыў мае украінская мова, што гэта нават калі чуеш яе, няма дзекання і цекання. Моя бабуля казала на тых, хто дзекае і цекае, казала лытвыны. От суседка выйшла замуж за лытвына. Я спачатку не зразумеў, калі быў яшчэ падлеткам, думаў, што ў Літву паехала. А аказалася, яна кажа, так далеко поїхала за Литвина, поїхала там, аказалася да Ляхавіч. У прынцыпе, недалёка, але для маёй бабулі было відавочным, што той, хто дзекае, это Лытвын. Рэчу, як у Баколаса ў творах гэта сустракалася, калі там вось была гаворка пра настаўніка, які паехаў на поўдзень Беларусі, і мясцовыя акурат казалі, што ну вось там літвіны прыехалі. Так, дакладна. Але гаварыць у дадзеным выпадку абсалютна не выпадае пра сепаратызм. Я адмыслова рабіў такі эксперымент, калі пытаўся ў сваіх там землякоў, так, можа, не то што ўпрост там анкету хадзіў з кавалкам паперы. Не, я пытаўся ў іх. Яны адчуваюць сябе беларусамі, толькі што тутэйшымі. Спадар Алексей, ну вось мы гаворым пра самую кнігу, вельмі караценькі такі фрагмент прысвячэння. Я дазволіў сабе прачытаць ваша прысвячэнне, але ўсё ж думаю, што многім нашым тэлегледачам вельмі цікава пачуць вось менавіта ад вас, ад Пінчука, ад Палешука, як гучыць палеская гаворка, ці маглі б вы нам... Задавальненнем. У гэтай кніжцы ёсць шмат асабліва вершаў, прысвечаных Пінску, самых розных, ну і таксама Піншчыне, але Пінску, бо гэта мой горад, я ў ім пражыў большую частку свайго жыцця, хіба што свядомага жыцця. І я таксама быў вельмі узрушаны падзеямі леташнімі, калі аказалася, што пінчукі акурат былі вельмі актыўнымі ў сэнсе супраціву гэтай хунце, которая працягвае ўтрымлівацца ва ўладзе. І пратэсты ў Пінску аказаліся аднымі з найбольш гарачых, калі мы берем пад увагу меншыя гарады. Калі шмат маіх землякоў з так званай, которые проходили по так званой пинской справе, осудили их, судили весь час. Я старался там им писать листы, но я написал такий вірш, який називається «Героєм пінської справи». Все ще буде, і все в нас получиться, в Пинську нашому, під сонця світом, ми свободними жити навчимося, по зимі прийде тепле літо, ми ще сядемо на лавочках в парку, чи над пиною нашою розпалим костра, і заспіваємо полишицьку пісню нешпарко, як з братом, з сестрою сестра. Пісня гета не буде про смуток чи горе, як бувало, а про день наш новий, нехай несуть її аж до самого мора, хвалі Прип'яті свіжий вітер степовий. Нехай почують на всьому світі білому, чи рибак, чи банкір, чи доктор наук. Не стоїть вже вон бульш похилений, розпрямився, подняв голову Полишук. Паляшук, сапраўды, пахілены не стаіць. Згадалі б гэту пінскую справу 9 жніўня 2020 года ў Пінску, калі вельмі рашуча гараджане прыйшлі так моцна бараніць сваё права да выбару ўлады. І тут вось таксама паўстае вось пытанне. Вы раней яшчэ сказалі, што нягледзячы на тое, што
не было, напрыклад, выкладання гэтай мовы ў школах, Не абсалютна не было Наоборот, нідзе. людзі хацелі выракацца як мага хутчэй, каб стаць гарадскімі. Так, што ўвогуле нават на пісьме практычна гэтай мовы не было. Не Хіба што было, вось на была пачатку 90-х, Была так. спроба толькі на пачатку 90-х таксама на палескай мове, на палескай гаворцы выдаць Біблію. Гэтая Біблія была выдадзеная спадаром Фёдорам Клімчуком. На пачатку 90-х быў такі рух, выдавалася газета нават па-палеску, але вельмі не хацеў бы казаць гэтага, але я думаю, што гэта была адна са спробаў спецслужбаў зрабіць такую гарачую кропку, бо вядома, што магло б загарэцца, так як, допустим, у Карабаху ці там у Прыднястроўі магло бы загарэцца на Палесе з-за канфлікту за гэтую зямлю паміж беларусамі і украінцамі. На шчасце, так не сталася, і я чую часам папрокі за тое, што як бы адбывалася там на Палесе 30 гадоў таму. Але гэтая кніга не мае ніякай сувязі з ніякім сепаратызмам, з ніякімі гульнямі службаў ці чаго. Я хацеў проста пакінуць гэта, каб яно засталося, каб, можа, калісьці хтосьці ў бібліятэцы пачытае. І перадусім гэта было для маіх землякоў. Я вельмі смуткую і вельмі прыкра мне, што я не магу зараз зрабіць нармальныя прэзентацыі менавіта. Я хацеў бы яе зрабіць у двары майго дзеда ў вёсцы, але зараз пакуль што это немагчыма. Але я ўпэўнены, што я туды прыеду і кожнаму свайму суседу, хто захоча ўзяць, я эту кніжку падару, каб яны пабачылі, што гэта рэальна. І то, што калі я год ці паўтара году таму казаў пра гэта, як тапалешукі, яны могуць паказацца людзьмі такімі замкнёнымі, яны там усміхаліся, ківалі галавой, а думалі, некая блажь там яго ў галаве, пэўна, прыехаў сталічны хлопец, няма чаго рабіць, так он зараз узяўся за гэтыя нашыя словы, которые ніколі нікому не былі патрэбныя. А як думаеце, ваши землякі з Піншчыны, вось яны вельмі здзівіліся, зразумелі, што не мелі рацыі, калі не верылі? Я думаю, што так. Я думаю, што вельмі б здзівіліся і думаю, што разглядалі б гэта доўга. Можа, не зусім бы паказалі гэта адразу. Я думаю, што это ў хатах бы разглядалася, дзівіліся б, што сапраўды. Я думаю, што яшчэ маі землякі таксама і рабілі б мне заўвагі, што не, вот тут неправільна, тут не так. І яшчэ, пэўна, некаторыя будуць пазнаваць сябе. Ну, спадзяюся, што ніхто не пакрыўдзіўся, бо я з вялікай такой, з добрымі пачуццямі, самымі такімі цёплымі пісаў пра сваіх землякоў. А што гісторыя розная, недзе там крыху пра выпіўку, ці там яшчэ пра нешта, пра зайздрасць, па нейкія там здрады, так сказать, у сем'ях. Ну, это такое жыццё. Так я спадзяюся, ніхто не пакрыўдзіцца. Жыццёвыя справы. Прэзентацыю, кажаце, што не можаце зрабіць на радзіме, на жаль, але мелі прэзентацыю ў Вільні, у Варшаве з вялікім зацікаўленнем. А дзе яшчэ плануеце? Дзе можна будзе з вамі сустрэцца, меркаваць? Так, яшчэ у бліжэйшую, это ўжо паслязаўтра, бадай, што так, у нядзелю я буду мець прэзентацыю на Беласточыне, там, дарэчы, пад Бельскім Падляскім у Студзіводах, у музеі малой бацькаўшчыны. Там, зрэшты, падобная сітуацыя. Там таксама ёсць пробы выдавання кніжак на сваёй падляшскай гаворцы. Она крыху розніцца ад нашай, але ўсё адно это не беларуская мова, не польская до конца, а не украінская. І потым я буду ў Празе, там даволі вялікая беларуская дыяспора. Мне прыемна, што мяне запрасілі ў горад, дзе ўсё-такі Біблія выдаў сваю, дзе Скарына выдаў сваю Біблію, не раўнуючы. І потым ужо ёсць некалькі запрашэнняў на Украіну, вот менавіта ва Украіну, у памежны рэгіён, які блізкі да мяжы з Беларусі, это Ровеншчына, это Луцк. Так што мне вельмі прыемна, што это аказалася, што это камусьці цікава. Спадар Алексей, гэта сапраўды вельмі цікава. Дазвольце, я возьму гэту таксама кнігу і прэзентую нашым тэлегледачам. Спадарства, паглядзіце, вось зборнік Оньде на палескай гаворцы. Гэта першы такі зборнік увогуле ў гісторыі ў свеце. Менавіта на палескім дыялекце. 400 сторонак і паэзія, і проза. Ну, вось такое унікальнае, надзвычай унікальнае выданне. І акурат ад Белсатаўса, віцэ-дырэктар нашага тэлеканалу Алексей Дзікавіцкі быў маім спадарства госцем. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Прэзентацыю творчасці. Між тым, спадарства, зараз вяртаемся да тэмаў палітычных. У чарговы раз Польшча выразіла салідарнасць з нашым народам.
Цяпер адна з кальцавых варшаўскіх развязак непадалёк ад цэнтру носіць імя вольнай Беларусі. Развязка дакладней з выездам на трасу за горад акурат у кірунку Берасця, калі быць больш дакладным. Ініцыятарам выступіў цэнтр беларускай салідарнасці, ініцыятыва «Вольная Беларусь» і рух «Польска 2050». На ўрачыстае адкрыццё запрасілі таксама і нас. Гэта дарога, як вядома, вядзе на ўсход, бок Беларусі, тут новая кальцавая будуецца. І спадзяёмся, што воля, вольнасць Европы прыйдзе нарэшце в Беларусь. Гэта важны сімвал, які, спадзяюся, падхопяць іншыя гарады Польшчы і свету. Сімвал падтрымання беларусаў, каб яны не спыняліся ў сваёй барацьбе і каб вольная Беларусь была не толькі подпісам на адной з інфармацыйных вывесак у Варшаве, але і рэчаіснасцю ў самой Беларусі. Што важна, што за гэтыя месяцы мы пабачылі з'яўленне дзесяткаў, сотен і тысяч новых герояў Беларусі. Таму мы вельмі спадзяемся, што гэта стане першым прыкладам для Польшы, для іншых краінаў, калі намаганні ўсяго народа беларускага і асобных беларускіх герояў яны будуць ушанаваныя вось такімі аб'ектамі. Разбури, турби, мури, прагнеш свободи, то бяри. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае след стары. Хвароба, якая захоплівае ўсё больш жанчын. Рак малочнай залозы. У нашай краіне штогод дыягназуюць каля 5000 новых выпадкаў. А сёння акурат сусветны дзень барацьбы з ракам малочнай залозы. Дата ўстаноўленая, каб асаблівым чынам звярнуць увагу на гэтую праблему, не пакінуць людзей сам-насам, таксама з гэтай хваробай. І ўжо зараз з намі на сувязі спадарня Ксенія Фёдорова. Вітаю вас. Здравствуйте. Спадарня Ксенія, хацеў запытацца, калі вам стала вядома, што вось у вас знайшлі гэтую хваробу і на якой стадыі яе выявілі? Я ее сама обнаружила. Это было летом, в середине лета, 13, по-моему, июля. И стадия была уже 3. То бок гэта таксама ўжо вельмі сур'ёзная была стадыя на той час. Гэта, безумоўна, быў для вас шок. Ну да, наверное, не то чтобы прямо шок. У меня просто такая случилась ситуация, что мама тоже болела этой болезнью, поэтому я об этом всегда думала и знала, что нахожусь в группе риска. Поэтому, когда мы это обнаружили, для меня это было такое состояние, ну вот, попалось. Спадарня Ксенія, вось сапраўды гэта хваробы, гэта заўжды вельмі таксама такая персанальная інфармацыя, часта людзі не хочуць пра гэта гаварыць, але вось сёння гэты дзень устаноўлены акурат для таго, каб таксама іншым жанчынам паказаць, каб ім таксама расказаць пра рызыку такой хваробы, каб паказаць, што гэта ўсё сапраўды небяспечна, што варта ўсё ж такі можа. Ну, вось хацеў вас запытацца, вось што б вы парэкамендавалі жанчынам у Беларусі, што варта рабіць для таго, каб можа, ну, вось берагчы сябе? Ну, во-первых, раз в год обязательно посещать врача и обследоваться, и самообследоваться, если можно так сказать, ежемесячно самостоятельно, однозначно, потому что, если можно так сказать, это самый популярный рак среди женщин в нашей стране тоже. Поэтому как бы хотелось бы, чтобы чем раньше его можно было диагностировать, тем с меньшими потерями можно было бы выйти из этой болезни. А вось якія ёсць, скажам так, такія перашкоды на шляху, каб вось пайсці на такую дыягностыку? Што вось стрымлівае, на вашу думку, жанчын? Ці гэта загружанасць, можа, ў працы, абавязкамі, ці можа вось такое, што можа акурат мяне не будзе гэта датычыць, то я не буду правярацца, на вашу думку? Ну, по моему мнению, мне кажется, самое популярное, что я слышала, это страх того, что у тебя это обнаружат. То есть это такая некая страусиная позиция, когда ты думаешь, что если ты об этом не знаешь, и если тебе об этом не скажут, то ты можешь с этим жить достаточно долго. Ну, как ни странно, вот такая вот ситуация. Я просто удивилась, когда узнала, что люди боятся именно того, что им сделают этот диагноз, поставят этот диагноз. Але вось ну, гэта вот страх... Инфантильная такая позиция, я бы так сказала.
кажаце, што пазіцыя інфантыльная, але вось такі страх зноў-такі, бо мне здаецца, гэта пытанне такое вельмі індывідуальнае, можа быць, таму што людзі зноў-такі можа могуць і саромецца нейкай хваробай, могуць таксама зноў-такі і баяцца пра штосьці ведаць. Але кажаце, што вось страусіная пазіцыя, то бок абсалютна гэта тое, што тая пазіцыя, якую нібы нельга захоўваць, так? Гэта трэба змяняць, гэта трэба неяк вось рэкамендаваць іншым жанчынам, каб яны гэтага не рабілі. Спадарня Ксенія, ведаю таксама, што вы чалавек актыўны, бізнесовец і, напэўна, скажам так, умоўна, з'яўляецеся навідавоку ў нейкім сэнсе прыкладам таксама для іншых людзей. Хацеў запытацца, вось пасля той гісторыі, калі вы даведаліся, што ў вас ёсць рак малочнай залозы, а таксама, можа, ваши сябры, знаёмыя, як гэта вось на іх паўплывала? Вы знаете, я получила такую колоссальную поддержку и до сих пор получаю от людей, что, мне кажется, точно стесняться такой болезни нельзя. Вообще, в принципе, никаких болезней стесняться не стоит вообще. И очень колоссальная была поддержка, и до сих пор много помогают, и много предлагают помощи, и всяческого взаимодействия. Поэтому чем больше, мне кажется, об этом спокойно говорить, тем спокойнее сам себя чувствуешь. И не надо будет пугать, потому что однозначно какие-то изменения происходят во внешности. И когда об этом молчишь, то, в принципе, начинают люди задумываться, что и до какой степени все это страшно. Это болезнь, она лечится, по-разному лечится. И, в общем-то, когда получила диагноз, надо, как любое дело, брать в руки и начинать лечиться. А калі яны пачулі пра вашу гісторыю, ці, можа быць, ваши знаёмыя жанчыны спрабавалі вось пайсці на профілактыку, пайсці да лекара? Практически все побежали делать диагностику, практически все, и очень много задавали вопросов. И я достаточно подробно и в социальных сетях, и по телефону объясняла, куда надо идти, зачем это идти. И, в общем-то, практически все мои подруги, приятельницы, знакомые женщины в течение 2 недель побежали проверяться. То бок вось гэта і ёсць той эфект, пра які гаварылася, што нягледзячы на тое, што ну вось па-людску можа здавацца, што хваробы гэта не тое, што можа абмяркоўваць варта з іншымі людзьмі, аднак усё насамрэч наадварот. І часам варта вось як вы быць такой адважнай, смелай, усё сказаць, і гэта нават можа ўратаваць іншым жанчынам здароўе, таксама зберагчы іхнае жыццё. Вельмі такі незвычайны ваш прыклад, і хацеў бы вам падзякаваць за тое, што вы вось так гэта прамуеце. Хацеў яшчэ запытацца, вось вы кажаце, што можна лячыць гэта таксама на розныя спосабы, што гэта не ёсць нейкая абсалютная безнадзейнасць. Вось на вашу думку, вы таксама праходзіце лячэнне, праходзіце лекаванне у нашай краіне. Вось наколькі гэта, напэўна, заўсёды цяжка. Вось наколькі гэта цяжка ў шпіталях прабываць, усе гэтыя працэдуры праходзіць? Ну, вы знаете, я, во-первых, хочу поблагодарить врачей, потому что у нас действительно врачи-герои и очень высокого профессионального уровня с моей точки зрения. И я ездила в Германию для того, чтобы подтвердить диагноз, потому что, конечно, всегда есть какой-то страх, опасение, что, может, где-то что-то опустили. То есть диагноз подтвердили и лечение подтвердили немецкие врачи. Я вернулась в Беларусь и продолжаю пока лечиться здесь. И, в принципе, тоже с врачами находится коммуникация, находится правильная. Вопрос, конечно же, в тебе, насколько ты готов общаться с врачами и в каком тоне, скажем так. То бок, вось падсумоўваючы, і умовы маем для таго, каб засцерагчыся, для таго, каб лячыцца. Асноўнае ўсё ж такі гэта перадусім залежыць ад самога чалавека, наколькі ён будзе адважны, наколькі ён будзе гатовы на тое, каб выкрыць праўду. Да, именно так. Спадарня Ксенія, дзякую вам вялікі за тое, што пагадзіліся вось пра гэта ўсё расказаць, таксама за гэтае сведчанне. Я думаю, што оно вельмі важнае для многіх жанчынаў у нашай краіне, тым больш, як чулі са статыстыкі, гэта сапраўды вялікая хвароба і, напэўна, на першым месцы стаіць сярод менавіта раку у жанчынаў. Спадарня Ксенія Фёдорова была маім гаспадарства госцем у гэты вечар. Сёння сусветны дзень барацьбы з ракам малочнай залозы, і сапраўды вельмі важна, як чуем і ад лекараў, і ад спецыялістаў, і ад тых, хто хварэе, што гэта тая хвароба, з якой не варта жартаваць, і лепей усё ж такі, нягледзячы на нейкі, можа, сорам, усё ж такі ісці, пераадольваць гэта, ісці да лекара на профілактыку.
На момант яшчэ застаемся, на жаль, вось пры тэмах гэтай хваробы, таго, што адбываецца ў нашай краіне, таму што адно за адным каронавірус таксама забірае жыцці людзей. Ад яго наступстваў памёр вядомы беларускі бізнэсовец спадар Юрый Данькоў. Афіцыйна колькасць памерлых штодня хістаецца на ўзроўні прыкладна плюс 15 асобаў. Аднак партал «Зеркало.io» проліў святло на статыстыку ў справе захварэлых. Даследаванне тычыцца Віцебскай вобласці. Рэальныя лічбы перавышаюць афіцыйныя. Звесткі толькі з адной Віцебшчыны параўнальныя з тым, што Мінздароўя агучвае пра сітуацыю ва ўсёй краіне. Пра тое, што адбываецца ў рэгіёне, мы запыталі мясцовага лекара Ростислава Савицкага. К нам в приемный покой начало поступать более 300 человек. Это люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Среди общего числа заболевших это примерно должно быть 20%. То есть можно вот эти 300 человек умножать в 5 раз и получаем примерно охват по городу Витебску. Цифры, которые будут заболеваемости по стране, их можно будет умножать, может быть, в 8-9 раз. То же самое по числу смертей. То, что подается 14, 15, 16 количество умерших, это не соответствует действительности, так как по больницам в среднем в больших стационарах, где коек около 500, в среднем 5-6 смертей за сутки бывает. Стварыць у ізалятарах часовага ўтрымання і следчых ізалятарах невыносныя ўмовы для затрыманых паводле артыкулу 23-34, даваць самыя дзіравыя і вашывыя матрацы, як найменей 3 разы на дзень апрацоўваць камеры хлоркай, падсяляць таксама бяздомных са смуродам. Кіберпартызаны выпусцілі новы зліў тэлефонных размоваў міліцэйскіх начальнікаў, дзе апроч традыцыйнага брыдкаслоўя даваліся каманды прыніжаць чалавечую годнасць затрыманых па максімуме. Спадарства, давайце разам паслухаем фрагмент з гэтага відэа, якое самыя кіберпартызаны назвалі звычайны лукашызм. Александр Николаевич, условия содержания должны быть отличные, только повернуть на 180 градусов. Полностью на 180 градусов, соседи у него должны быть ароматные. Ну, такие есть там у него. Вот. Либо к нему, либо его куда-то. Алло. Да, товарищ полковник, здравия желаю. Да, здравия желаю. Сергей Иванович, напомни мне, пожалуйста, у тебя вот по 23-34 сколько ВВС? А сколько штрафов было? Сейчас по 23-34. Так, у тебя сколько было задержано? 2. Они все сутки им определены? Да, 5 и 7 суток. 5 и 7. Они ВВС у вас? Да, так точно. Какие условия содержания? В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, нерваные там, вшивые, значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. Хлоркой обрабатывали то есть 3 ты раза. понимаешь все конечно, это, да? Конечно. И это все должно быть однозначно для этой категории всегда. Я понял вас. Всегда. Что по вчерашней ситуации, расскажи мне, пожалуйста, кто там на площади был от вас старше, кто принимал решение? Мне что-то понимать, я что был за все мероприятия ответственным. А вот эти 4, которых вы привлекать будете к ответственности, я так понимаю, что это те, которые сели на плитку, да? Они сели, посреди площади, значит, я сделал паузу, наверное, минуту. Рассмотрение сегодня, да? Сегодня уже мне звонил председатель, зампредседатель, уже согласовано, свидетели вызваны, сейчас видео. При задержании как они себя вели? Спокойно, я к ним подошел, представился. Короче, они не быковали, ничего, да? Ничего, ваша цель. Я понял, Николаевич, несмотря на это, вот по этому случаю, по всем остальным возможным, которые будут, чтобы было понимание, если решение суда сутки, то в ИВС для них должны быть созданы, если это сутки, самые комфортные условия, только на 180 градусов повернутые. Ароматы, уборка хлорка и так далее. В рамках действующего законодательства, безусловно. Но вместе с тем, бомжи, кончи, чтобы они понимали, что сутки это не отдохнуть на 2 матрасах и за акцию получить потом еще деньги. Понятно?
Ужо зараз з намі ў студыі спадар Павел Усаў, палітолог. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Павел, ось той зліў ад квір-партызанаў чарговы, які мы чулі, гэта перамовы міліцэйскіх начальнікаў, дзе яны як бы адкрытую па тэлефоне прызнаюцца, што вось людзі, якія, напрыклад, выйшлі на мітынг, ім трэба зрабіць невыносныя умовы ў ізалятарах, падсяліць да іх бяздомных з вошамі, хлорку 3 разы на дзень ім выпускаць, здзеквацца па сутнасці з чалавека па максімуме. Што гэта ўвогуле такое? Гэта як так сталася, што людзі ў пагонах зусім, па сутнасці, мы ведаем, што яны не паважаюць законаў, але ўсё ж у іх нават у галовах як бы не ўкладваецца, што гэта штосьці ненармальнае, што вось людзі маюць іншую палітычную пазіцыю, прыйшлі яе выразіць, і іх трэба так з іх здзеквацца. Па-першае, гэтыя людзі працавалі ў сістэме не адзін год, асабліва калі мы кажам пра высокапастаўленых начальнікаў. І не адзін год удзельнічалі ў рэпрэсіях і, напэўна, катаваннях у дачыненні да палітычных апанентаў ці палітычных зняволеных. Па сутнасці, такія падзеі яны былі пасля кожных выбараў у Беларусі, там возьмем 2006 ці 2010, не толькі так званыя міліцыянты, але і дзеячы структураў спецыяльных служб бяспекі, КДБ, суддзі, пракуроры. Яны ж вельмі добра разумелі, што яны робяць, што яны парушаюць закон, што яны маніпулююць справам, што яны выдумваюць абвінавачванні. Можна прыгадаць канкрэтныя прыклады ў дачыненні да кандыдатаў у прэзідэнты, там таго ж Некляева, калі пабілі, а потым выкралі з больніцы і адвезлі ў СІЗА КДБ, пра таго ж Саннікава, якога катавалі у вязніцах. Варта прыгадаць тыя судовыя працэсы над Беляцкім, так, прыгаворы сфальсіфікаваныя. Гэтыя людзі ўжо адаптаваліся да таго, што яны робяць, то бок у іх ужо цалкам фізычна, напэўна, ўжо змянілася свядомасць і падыход да таго, якую ролю яны ў гэтай сістэме выконваюць. То бок фактычна гэта звычайныя крымінальнікі, звычайныя забойцы, і намагацца знайсці тлумачэнне фактычна маньякам дзяржаўным даволі цяжка, бо я ўжо казаў, што гэта ўжо такая пэўная трансфармацыя і дэградацыя ментальнасці і свядомасці. Менавіта на такіх людзях гэтая сістэма трывае. Калі б прадстаўнікі так званых праваахоўных органаў думалі інакш і ставіліся да права, да закона інакш, да людзей бы яны інакш ставіліся, напэўна, сістэма Лукашэнкі ўжо б не існавала. Гэта зразумела, калі мы гаворым пра самых высокіх міліцэйскіх начальнікаў, пра міністра, віцэ-міністраў, кіраўнікоў міліцыі абласных, гарадскіх. Але вось, напрыклад, як на гэтых злівах мы чуем, напрыклад, галасы начальнікаў, імаверных галасы начальнікаў, напрыклад, з такіх гарадоў, як Барысаў, альбо Салігорск, альбо Дзяржынск. Зноў-такі, не вельмі вялікіх гарадоў, гэта не абласныя цэнтры. Але чуем, што яны таксама, нават калі з такой неахвотай гаворыць пра катаванне, то так як бы вельмі дзяжурна. Яны кажуць, вот мы ім выдалі на матрасы, а што не надо было выдаваць. То бок гэта вось гэта феномен такога банальнасці гэтага зла. Калі як выконваюць у сістэме, нават можа і не хочучы гэтага. Зло заўсёды банальнае. Зло, пачынаючы ад тых усіх таталітарных рэжымаў, ад сталінскага да гітлераўскага, яно якраз такі будавалася вось на такіх выканаўцаў, якім далі загад, і яны гэтым загадам апраўдваюць свае злачынныя дзеянні. То бок, што я магу зрабіць? Мне далі загад. А калі дадуць загад забіваць, і яны абсалютна без нейкага сумневу будуць забіваць і будуць шукаць тлумачэнні, чаму яны гэта робяць. А ў мяне ж сям'я, у мяне ж дзеці. То бок яны гатовыя забіваць дзяцей іншых людзей, катаваць гэтых людзей, абсалютна намагаючыся і спрабуючы патлумачыць сябе нейкімі іншымі маральнымі запатрабаваннямі і маральным нейкім доўгам, хаця гэта звычайная маніпуляцыя, спроба даць сябе апраўданне, апраўдаць сябе перад самім сабою ў дзеяннях, якія яны робяць. Але бальшыня тых людзей, якая працуе ў гэтай сістэме, яны нават не шукаюць ніякіх апраўданняў. Бо калі там хаця б нешта чалавечае засталося, менавіта
чалавечыя. Я ўжо не кажу пра там афіцэрскія там абавязкі ці годнасць, проста банальная чалавечая сутнасць, калі б засталась у гэтых людзей, яны б сышлі. Як сышлі бы тыя, хто зараз яшчэ працуюць на дэпутатамі ці у дзяржаўных СМІ. Ну, паглядзіце, вось мы кажам пра міліцэйскіх начальнікаў, так, якіх там, ну, адпаведна падрыхтоўвалі, яны прайшлі там акадэміі, яны прайшлі войска, магчыма, там іх прэсавалі, абсалютна вычышчаная свядомасць, яны не маюць свайго я, але паглядзіце на гэтых дэпутатаў, якія прымаюць абсалютна ідыёцкія законы. Яны што, не ведаюць, што яны робяць? Паглядзіце на Васілевіч, паглядзіце на Марзулюка, прафесар з вышэйшымі там адукацыямі, выкладчык, але прымае тыя законы, якія з'яўляюцца па факту тэрарыстычнымі. Паглядзіце на сенатараў, колькі там прафесараў, выкладчыкаў. Где вось, як патлумачыць вось тое, што людзі з адукацыяй, нібы над імі не стаяць сякеры, яны вось актыўна ўдзельнічаюць у стварэнні тэрарыстычнай сістэмы, чаго, напрыклад, не было ў гітлераўскай Нямецчыне, бо там фактычна Гітлер будаваў сваю сістэму на людзях неадукаваных. Там ён не цярпеў у сваём атачэнні людзей з вышэйшай адукацыі. Былі там звычайна выключэнні, але збольшага гэта вось такія сярэднія маргіналізаваныя людзі, а паглядзіце, у нас жа па сутнасці эліты ўсе з адукацыяй, і гэтае зло фактычна падтрымліваюць і актыўна ўнядраюць у беларускую палітычную сістэму. Вось яшчэ адзін зліў, які не так даўно апублікаваў Байпол, надзвычай цікавы, ну, у двукосцях таксама цікавы тым, што там гаворка была, напрыклад, не пра пераслед чалавека, які мае актыўную грамадзянскую пазіцыю, але пра пераслед суседа, дачкі былога міністра сельскай гаспадаркі Зайца. Яны там нешта не падзялілі між сабою, пачалі суседскую спрэчку, і гэты міністр сельскай гаспадаркі звярнуўся да міністра ўнутраных спраў, а той па вертыкалі спусціў, што вось такога чалавека трэба прыцануць у ІВС закінуць. І потым аказалася, што як з гэтых тэлефонных размоваў увогуле, што гэты чалавек сусед быў сам былым сілавіком быў. То бок ён быў супрацоўнікам фінансавай міліцыі, і нават гэта міліцэйскія начальнікі абмяркоўваюць, пытаюць, ну а што ён там на баку БЧБ? А яны кажуць, да не на баку БЧБ. Ну вот, але падвярнуўся. Ну, то гэта абсалютна звычайныя унутраныя разборкі, выкарыстанне механізмаў улады і сілавых метадаў для фактычна пераразмеркавання бізнесу ці нейкіх іншых унутраных працэсах. Так заўсёды было ў гэтай сістэме. Там можна прыгадаць, як КДБ канфліктавала з камітэтам дзяржкантроля, і калі яшчэ пры кіраўніку КДБ Зайцаве, усе памятаюць, калі Ломаце проста працаўнікі КДБ збілі, бо быў загад паставіць праслужку. І гэта абсалютна вось для такіх сістэмах, у якім існуюць зараз беларусы, гэта абсалютна нармальна. І раней ці пазней усе тыя выканаўцы, якія актыўна працуюць зараз на гэтую сістэму, яны потым так ці інакш падуць пад прэсінг, і гісторыя Савецкага Саюза, НКВД, гэтых хваляў чыстак, яна абсалютна гэта добра паказвае. Ну, толькі, на жаль, што распавядаць гэтым людзям пра гісторыю, калі, як ужо казаў, сядзяць у парламенце гісторыкі і робяць якраз такі то, што рабілі сталіністы і фашысты. Ну, згадалі пра тое, што міліцэйскія начальнікі ў Беларусі былі не такімі, якія яны ёсць, то гэтага рэжыму ўжо не было б. І гэта такая галоўная, напэўна, адна з галоўных унутраных прычынаў, чаму рэжым яшчэ ўзурпуе ўладу. З прычынаў знешнепалітычных гэта, вядома, падтрымка Масквы, падтрымка Пуціна, асабліва ў ключавы час у жніўні-верасні 2020 года. Аднак, ну, ось, маем саміт СНД ў Менску, і ён праходзіць здальна, Пуцін не прыехаў. Хаця раней вось чытаем, што, напрыклад, выканаўчы сакратар СНД Сергей Лебедзеў яшчэ напрыканцы верасня казаў, што ўсе лідары дзяржавы СНД пацвердзілі свой асабісты прыезд у Менск. Што, на вашу думку, адбываецца? Ну, і тут, канешне, можна знайсці нейкі палітычны кантэкст, але я б хутчэй патлумачыў гэта цяжкой эпідэміялагічнай сітуацыі ў Расіі і ў Беларусі. Мы ўжо ведаем, што там нават загадалі ў абавязковым парадку насіць маскі. Раней казалі, што так, што трактарам і водкай трэба лячыцца. Тое ж самае ў Расіі. Вось за сёння самая рэкордная колькасць захворванняў і смерцяў у Расіі. І таму, напэўна, і Пуцін намагаецца заставацца ў пэўнай самаізаляцыі
і неадначасова ён прыбегаў да такіх сродкаў. У Беларусі таксама сітуацыя цяжкая, невядома, што пры такім скапленні людзей, гэта ж журналісты, гэта нейкія адчыненыя канферэнцыі, безумоўна, калі б гэта ўсё было ў фармаце полулакдауна, то гэта выглядала б зусім інакш. Ну, канешне, можна пашукаць і палітычную падаплёку, бо з некаторымі, скажем так, кіраўнікамі краін СНД і Еўразійскага эканамічнага звязу Лукашенка не вельмі добрыя там адносіны з тым жа Пашынянам, ягоная пазіцыя адносна Нагорнага Карабаху, сустрэчы з Аліевым і гэтак далей. Але збольшага я думаю, што прычына ўсё ж такі у цяжкой эпідэміялагічнай сітуацыі. Дзіўна, што вось гэтая цяжкая эпідэміялагічная сітуацыя, акурат калі берем нашу частку свету, найбольш цяжкая ў краінах, не дзе ёсць дэмакраты, розныя інстытуты палітычныя дзейнічаюць, ёсць падзел уладаў, але ў краінах, дзе акурат пануюць альбо аўтакраты, альбо нават такія больш моцныя дыктатуры, як бачым, што Лукашенка цяпер выбудоўвае. Там, дзе тэарэтычна, калі вельмі тэарэтычна браць, што здавалася, там, дзе ўлада вось так усіх трымае за горла, то яна мусіць тэарэтычна ўсё кантраляваць, а атрымоўваецца наадварот. Тут ужо такая пэўная праблема аўтарытарных сістэмаў, калі яны, па-першае, трацяць увогуле магчымасць унутранай камунікацыі з грамадствам. То бок, вось як было з Лукашэнкай, нават на пачатку эпідэміі ён стварыў нейкую сабе ілюзорную карцінку таго, што кавіда няма, што гэта гістэрыя, і адпаведна з гэтым дзейнічаў фактычна на працягу ўсяго году, і гэта сталася праблемай вось гэтага крызісу, фактычна кавід-рэвалюцыі, бо кавід падштурхнуў беларусаў к даволі моцнаму супрацьдзеянню супраць сістэмы і якраз такі пераарыентавала на альтэрнатыўных кандыдатаў. Калі б Лукашенко захоўваўся інакш, то, напэўна, ён бы выйшаў на пераможцаў сітуацыі, крызіса б не было. Але ён сваім вось нейкім абмежаваным светапоглядам, нейкай такой штучным светам, які ён сабе ўтварыў, ён увесь час стварае праблемы для сябе. І, напэўна, да канца не ўпэўнены ў тым, што варта праводзіць больш жорсткія дзеянні ў дачыненні да і ўвядзення лакдауну, абмежаванняў, бо будзе выглядаць слабым. А ён не хоча выглядаць слабым. Таму, а прымушэнне людзей да вакцынавання ва ўмовах недаверу, ва ўмовах супрацьдзеяння, незадаволенасці, гэта яшчэ больш узмоцніць негатыўныя адносіны да сістэмы. Другой праблемай гэта даволі глыбокі недавер да ўлады, да вакцынаў. Нават калі б людзі б хацелі вакцынавацца, вядома, што ў беларусах толькі ёсць две магчымасці, гэта спутнік і кітайская вакцына. Безумоўна, гэта нараджае недавер, і людзі не хочуць шчапіцца не па прычыне таго, што яны вераць там у святовыя заговоры, а па прычыне таго, што вельмі не давяраюць сістэме. Дарэчы, гэта праблема ўсіх краінаў усходняга былога блоку сацыялістычнага, ад Эстоніі да Славакіі там, і Балканаў, дзе даволі невялікі ўзровень прышчэпленых людзей, там ліку і ва ўкраіне менавіта з прычыны недаверу да палітычных інстытутаў. Тое ж самае ў Расіі. Ну і, канешне, той факт, калі людзі не давяраюць уладзе яны не могуць давяраць той прышчэпкі, якую ўлада намагаецца прапанаваць людзям. Калі б быў выбар, там Pfizer ці Johnson, ці яшчэ, то, я думаю, Мадэрна, то людзі б, думаю, шчапіліся значна больш. Тут толькі ёсць таксама такая заўвага, рэмарка. Ведаем, як ствараюць вось умовы ў ізалятарах, калі на Акрэсціна заражаюць ковід. Гэта гучны выпадак, як жанчына памерла пасля Акрэсціна ад хваробы вось гэтай каранавіруснай. І ёсць таксама сведчанні людзей, якія сядзелі ў гэтых ізалятарах, якія нават прышчапляліся вось тымі вакцынамі, якія даступныя ў Беларусі, то бок тым самым спутнікам альбо сінафармам, што вось яны ўсё ж такі адзіныя, хто, напрыклад, здаровыя выходзілі з гэтага ізалятараў, што ўсё ж такі пытанне гэта такая рэмарка, такое жывое сведчанне, што ўсё ж такі вакцыны нават тыя, што ёсць у Беларусі, ратуюць. Спадар Павел, калі вярнуцца вось да адносінаў
узурпатара з гаспадаром Крамля, з Пуціным. Камерсант, расійская газета, сёння напісала, што вось яны не падпішуць ж такі дарожныя мапы 4 лістапада, спасылаюцца на сваю там нейкую крыніцу дыпламатычную. Ну, ведаем, што камерсант досыць блізкі ўвогуле да Крамля, досыць блізкае выданне, і кажуць, што ўсё ж такі гэтыя дарожныя карты не падпішуць. То бок нейкая цягамоціна зноў між гэтымі дыктатарамі? Ну, мне падаецца, што ўсё ж такі Лукашенко ўжо не мае выхаду з сітуацыі і адмовіцца падпісваць карты ён не зможа. Тым больш, што было гэта прадэкларавана і непадпісанне картаў дарожных гэта будзе публічная пашчочына Пуціну. То бок Пуцін у гэтым выпадку будзе прайграўшым, і гэта вельмі моцна паўплывае на ягоны імідж, бо, безумоўна, увага ўсяго свету будзе прыцягнута да гэтай падзеі. Усе будуць сачыць, і калі Пуцін не змусіць Лукашенка да падпісання мапаў, ён у вачах нават захаду будзе выглядаць слабым палітыкам, так, які не мае нейкіх механізмаў уплыву, і такім чынам таксама будзе ўражанне створана, што Лукашенко ўжо аклімаўся, так бы мовіць, так, ад гэтых удараў крызісных, што ён ужо падтрымкі Пуціна не патрабуе, і што фактычна ўжо пачынае знову гуляць у сваю гульню. Таму, як мне падаецца, дзеянні Расіі ў дадзеным пытанні будуць прынцыповымі і жорсткімі, і чаму камерсант зараз вось такі зліў зрабіў, я думаю, гэта робіцца для такой пэўнай правакавання расійскіх уладаў да больш такога жорсткага ціску на Лукашенка, асабліва ў той перыяд, калі рыхтуюцца новыя санкцыі з боку Еўрапейскага звязу. Магчыма, таксама гэта змушэнне да нейкіх дадатковых саступак. Ці будзе гэта яшчэ нешта падпісанае ў межах гэтых 28 мапаў, напрыклад, у пытаннях стратэгічнай інтэграцыі ці супрацы, у пытаннях разбудовы вайсковага цэнтра, так, у Беларусі, ці магчыма знову паўстане пытання вайсковай базы, то бок спектр тых праблемаў і патрабаванняў, якія зараз можа высунуць Масква ў дачыненні да Беларусі, даволі вялікі. Вось калі мы кажам пра гэты ціск Расіі, Транснафта заявіла, што дапускае спыненне дзейнасці свайго прадпрыемства дачкі на тэрыторыі Беларусі, азначае па сутнасці спынення транзіту сваёй нафты праз нашу краіну на захад. І спасылаюцца вось кіраўніцтва расійскай Транснефці, кажа пра тое, што ў Беларусі да іх дачапіліся сілавікі, пачалі там нейкія праверкі лішнія і гэтак далей. Ну, ведаем, мне падаецца, што ў Беларусі як бы такія праверкі і такія там нейкія паходы сілавікоў да такіх кампаній так проста не адбываюцца. Ну, так проста не адбываюцца. Я думаю, што гэта працяг рэха выбарчай кампаніі. Памятаем наўпроставае абвінавачванне фактычна Мазепіна ў тым, што ён нейкім чынам там падтрымоўваў тэлеграм-каналы і пратэсты іншых алігархаў. Я думаю, што Лукашенко, ну, з аднаго боку так не мае выхаду з той сітуацыі залежнасці ад Расіі, але з іншага боку ўсё ж такі, напэўна, дзесьці псіхалагічна ён верыць у тое, што сітуацыю трымае пад кантролем і павінен пазбавіцца ад тых інструментаў расійскага ўплыву, якія могуць прывесці да новага палітычнага крызісу. Бо мы павінны разумець, што нягледзячы на тое, што вось такая ваяўнічая рыторыка і канфлікт, канфрантацыя з захадам, практычна ўжо можна казаць там і пра гібридныя войны, іншыя войны, але Лукашенко добра разумее, што шмат у чым вось крызіс 20-го году быў справакаваны таксама ціскам Расіі, удзелам не наўпроставым, ускосным удзелам Расіі, і што вялікія чаканні сярод беларускіх грамадзянаў звязваліся з Расіяй і з Пуцінам. І, напэўна, ён разглядае алігархаў, магчыма, не самога Пуціна, але мы усе памятаем, як ён моцна абвінавачваў таго ж Бабіча, так, былога амбасадара Расіі ў Беларусі, ягонае дзеянне, ягоную актыўнасць, як ён наўпрост абвінавачваў алігархаў, той же Газпром ва ўмешальніцтве ва ўнутраныя справы. Потым гэта ўжо рыторыка змянілася.
змянілася, але рэальная пагроза якраз такі для улады ў Лукашенка ішла адтуль, і таму я думаю, што зараз ён намагаецца, пакуль ёсць поле для маневру, абмежаваць уплывы, у тым ліку эканамічныя, асобных груп, бізнес-групаў Расіі. З Расіяй сітуацыя выглядае такім чынам, і вы кажаце, што ў Лукашэнкі як бы няма выхаду іншага, акрамя як Расія, і сапраўды Захад працягвае яшчэ мацней адварочвацца ад рэжыму. Заявілі, што 5-й пакет санкцыяў, што праўда, зноў з нейкім такім спазненнем, бо раней анансавалі, што можа ў кастрычніку будзе, цяпер гаворыцца пра тое, што магчыма будзе ў лістападзе з боку Еўразвязу 5-й пакет санкцыяў. І таксама, напрыклад, вось у Берліне афіцыйны Берлін заявіў пра тое, што трэба ўзмацняць санкцыі супраць Лукашэнкі за міграцыйны крызіс. Гэтыя санкцыі, на вашу думку, могуць прывесці, ўзмацненне санкцыяў могуць паслабіць гайкі ў Беларусі? Не думаю. То бок таксама павінны аб'ектыўна глядзець на сітуацыю. Пакуль будуць унутраныя пагрозы для сістэмы, вось гэтая напружанасць і крызіс трываць, а ён нікуды не дзенецца нават пры такіх маштабных рэпрэсіях і фактычна тэроры, даволі значная частка грамадзянаў проста ўжо фізічна, псіхічна не ўспрымаюць гэтую сістэму і будуць да апошняга, нават калі ціха, але ненавідзець гэтую сістэму. І ў любы момант сітуацыя можа выйсці з-пад кантролю, асабліва калі рэпрэсіі, ціск паслабіцца. У нас спадар Павел, выбачайце, літаральна адна хвіліна, хацеў яшчэ вас задаць такое важнае пытанне, бо многія людзі з-за мяжы, вось якія эмігравалі, пытаюцца, а што рабіць? Ці выходзіць, напрыклад, з пікетамі, петыцыямі да заходніх палітыкаў, каб увозіліся большыя санкцыі? Ці гэта той інструмент, які патрэбны цяпер? Патрэбна змешаная палітыка. То бок, з аднаго боку санкцыі, але пры гэтым таксама павінны разумець, што як бы мы таго не хацелі, Беларусь штурхаецца пад уплывы Расіі, і на сённяшні момант гэтыя ўплывы значна больш інтэнсіўныя. Акрамя санкцыяў павінен быць такі, скажам, канкрэтны пазітыўны падыход для беларусаў. Я заўсёды гэта падкрэсліваю. Пытанне санкцыяў. Каб Еўропа прадэманстравала беларускаму грамадству, што яна адчынена на беларусаў, можна альбо зняць ввогуле, адмяніць візавы рэжым у дачыненні да беларусаў і увесці ў аднабаковым парадку, як было зроблена, безвізавы рэжым, як з Грузіяй ці з Украіны, альбо, прынамсі, скасаваць аплаты для беларусаў. Гэта быў бы вось канструктыўны, пазітыўны пасыл, які б для беларусаў даў сігнал ясны, што беларусаў чакаюць у Еўропе. Дзякуй вялікі. Спадар Павел Усаў, палітолог, быў маім гаспадарства госцем. Гаварылі вось пра апошнія палітычныя навіны, таксама пра пытанне, чаму сілавікі так сябе паводзяцца, чаму яны здзекваюцца з людзей, не перастаюць іх здзеквацца, што адбываецца зрэшты і на знешнепалітычным полі адносіны з Расіяй і Еўразвязам. Спадарства, між тым, хутка распачнецца цырымонія ўручэння прэміі «Еўрапейскі журналіст году». Сярод намінантаў нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Спадзяемся, што, можа, акурат нашыя каляжанкі атрымаюць гэтую прэстыжную ўзнагароду за сваю гераічную сапраўды працу, дзеля якой ахвяравалі свабодай. А на развітанне ролік «Жыве», прысвечаны палітзняволенай Наталлі Хершэ. Памятаем пра тых, хто ў бядзе, дапамагаем, дбаем адно пра аднаго. Бывайце здаровыя, добрых выходных. Я жыву ў еўрапейскай дэмакратычнай краіне, дзе паліцыянты не хаваюць сваіх твараў перад мірнымі дэманстрантамі. Менавіта такую я бачу сваю радзіму. Беларусь будучыні, свабодную Беларусь.
На горадні Азоце спыняць працу 2 цэхаў паводле кіраўніцтва заводу для планавага рамонту. На пачатку кастрычніка на прадпрыемстве адбылася паломка абсталявання, а ў верасні выявілі расколіну ў пераходным конусе пад'ёмнай трубы. Аднак тады прынялі рашэнне працягнуць эксплуатацыю. Пра іншыя навіны дня ўжо цяпер у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Добры вечар. План катаваць. Кіберпартызаны раскрылі змову міліцыянтаў ствараць невыносныя ўмовы ў ізалятарах. Такое стаўленне яго можна і трэба трактаваць як катаванне, як бесчалавечнае стаўленне да людзей, а гэта ёсць тое, пра што кажа міжнародны пакт аб грамадзянскіх і палітычных правах. Пра што маўчыць афіцыйная статыстыка? К нам в приемный покой начало поступать более 300 человек. Это люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Рэальныя лічбы захварэлых на COVID-19. Хто зарабляе на мігранцкім крызісе? Грошы, атрыманыя ад мігрантаў, трапляюць наўпрост у адміністрацыю прэзідэнта Беларусі. Тут і сілавыя структуры, памежны камітэт і КДБ. І пачнем выданне з чарговага злеву ад кіберпартызанаў. Гэтым разам у сецева выкладзеныя перамовы шэрагу міліцэйскіх начальнікаў, зробленыя летась на пачатку лета. Яны абмяркоўвалі міжсобку, як пагоршыць умовы для грамадзянаў, затрыманых паводле палітычных матываў. Тэма працягне Валера Роселік. Хлёркай 3 разы на дзень. Невыносныя ўмовы ў СІЗА МУС-РБ. Гэткая назва новага зліву ад кіберпартызанаў не выпадковая. На тэлефонных запісах чутно, як высокапастаўленыя злачынцы ў пагонах абмяркоўваюць міжсобку ўмовы ўтрымання ў изолятарах грамадзянаў, затрыманых паводле палітычных матываў. Условия содержания должны быть отличные, только повернуть на 180 градусов. Полностью на 180 градусов, соседи у него должны быть ароматные. Ну, такие есть там у него. Вот. Либо к нему, либо его куда-то. В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, нерваные там, значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. Хлоркой обрабатывали то есть ты понимаешь все это, да? Конечно. И это все должно быть однозначно для этой категории всегда. Если решение суда сутки, то в ИВС для них должны быть созданы, если это сутки, самые комфортные условия, только на 180 градусов повернутые. Аромат, уборка хлорка и так далее. В рамках действующего законодательства, безусловно, но вместе с кончи, чтобы они понимали, что суд это не отдохнуть на 2 матрасах и за акцию получить потом еще деньги. Зверніце ўвагу на дату 16 чэрвеня 2020 года, то бок яшчэ пасля выбарчых пратэстаў, якія паводле лукашэнкавай прапаганды нібыта і справакавалі сілавікоў на гвалт. Пра невыносныя ўмовы ўтрымання палітвязняў, у тым ліку ў эфіры Белсату, неаднаразова распавядалі тыя, хто сам прайшоў сучасныя беларускія застенкі. Гэта і абліванне хлёркай, і пакіданне без цёплых рэчаў у холадзе, і закідванне ў камеры з хворымі на сухоты, педыкулёз ці, як у апошнія гады, на каронавірус, і збіццё, і давядзенне да самагубстваў, і забойствы вязняў. Пры гэтым у злачынствах масава ўдзельнічаюць нават тыя, хто калісьці кляўся ратовать здоровье інших. В контакте с знакомым мне медиком, с которым мы долгое время сотрудничали, он мне сообщил, что медикам поставлена задача, чтобы осужденный до следующего срока не доживал. Я наблюдал неоднократно и гибель осужденных, они просто теряли сознание и умирали прямо на проверках. Гэтак Михаил Жамчужны, які выйшаў на волю толькі ў лютым сёлета і які за час свайго зняволення з 2014 года пабываў практычна ва ўсіх установах пазбаўлення волі краіны, у размове з Белсатам распавядаў пра шматлікія смерці, з якімі сутыкнуўся за кратамі. Былы палітвязень прызнаваўся, што больш не можа называць турэмных медыкаў інакш як амапам у белых халатах. Перед допросами подследственным давали наркотики, что потом проверяли сами медики по размерам зрачков глаз. Если они замечали, что осужденный не принимает эти психотропные вещества, то ему угрожали принудительным
введением путем инъекций. Одного осужденного привезли с Орши, избитого с переломом позвоночника. Тут же его поместили рядом со мной в карцер. Наши карцера были рядом. Вот. Он не двигался, потому что перелом позвоночника, вы понимаете, лежал на полу, отказывался от пищи. Медики ему не оказывали помощь, потому что если оказывать помощь, то его нужно разместить в санчасти, а это документы, это раскрытие преступлений следователей. Естественно, на этот карцер повешали объявление, что карантин, никакая проверка с надписью «карантин» к этой камере не будет допущена. Вядома ж, гэткае стаўленне да зняволеных злачынства не падмацаванае аніякімі нарматыўнымі актамі, падкрэслівае кіраўнік праваабарончай арганізацыі «Тайм-акт» Васіль Завадскі, які ў свой час працаваў начальнікам медычнай службы дэпартаменту выканання пакаранняў МУС. І дадае, з увагі на масавы характар падобных злачынстваў можна упэўнена гаварыць і пра злачынства супраць чалавечнасці. Такое стаўленне яго можна і трэба трактаваць як катаванне, як бесчалавечнае стаўленне да людзей, а гэта ёсць тое, пра што кажа міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах, які Беларусь узяла на сябе абавязкі выконваць і павінна выконваць. Зрэшты, законы законамі і абавязкі абавязкамі, а ў Беларусі, як мы ўсе чулі ад дыктатара, інагда не да законаў. А таму пытанне змены ўлады ў краіне – гэта і ў літаральным сэнсе пытанне жыцця і смерці тых, хто трапіў у застенкі лукашэнкавага рэжыму. Валер Руселік, Белсат. Паводле Міністэрства аховы здароўя ў Беларусі новы рэкорд захворванняў на каранавірусную інфекцыю. Пры гэтым віцебскія медыкі перадалі журналістам свае падлікі станоўчых тэстаў на COVID-19 для вобласці, што ў разы вышэйшая за афіцыйную статыстыку. Як Беларусь хварэе і змагаецца з каранавірусам, Ірына Дарфійчук. Новы зліў ад медыкаў і зноў супярэчанне з афіцыйнай статыстыкай. Партал «Зеркало.io» пасля раскрытых нядаўна ўнутраных звестак пра тэсты на каронавірус у Менску апублікаваў падобную інфармацыю з 5 буйных медычных установаў Віцебшчыны. Апроч таго, што насуперак афіцыйным звесткам у іх відаць скачкі колькасці станоўчых тэстаў у залежнасці ад дня тыдня, бачна, што і самі гэтыя лічбы рэзка выраслі. Рост захворванняў пацвярджаюць і мясцовыя лекары. К нам в приемный покой начало поступать более 300 человек. Это люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Среди общего числа заболевших это примерно должно быть 20%. То есть можно вот эти 300 человек умножать в 5 раз и получаем примерный охват по городу Витебску. Неафіцыйную інфармацыю, апублікаваную парталам «Зеркало», пацвярджае і віцебская крыніца Белсата ў медычнай галіне, адзначаючы, што шэраг аддзяленняў у мясцовых шпіталях закрылі для іншых пацыентаў, бо там размяшчаюць хворых на COVID-19. Што датычыць дакладных лічбаў, то толькі цягам адных сотняў у больніцу хуткай медычнай дапамогі у Віцебску прывезлі больш за 270 пацыентаў у ковіднае аддзяленне. Шпіталі перапоўненыя ковіднымі, персанал працуе да знясілення. Пры гэтым у некаторых больніцах, калі ў пацыентаў выявілі каронавірус, медперсаналу нават не даплочваюць за кантакт з каронавіруснымі хворымі. Паводле афіцыйных звестак, цягам сотняў у краіне зафіксавалі 2073 новыя выпадкі каронавіруса. 16 чалавек памерлі, 1903 ачунялі. Гэтым лічбам супярэчаць не толькі звесткі з Віцебску, але і шматлікія сведчанні карыстальнікаў тэлеграм-каналаў. Так, паводле ініцыятывы «Белыя халаты», толькі ў 2 менскіх больніцах цягам учорашняга дня ад ковіду памёр 21 чалавек. Пра крытычную сітуацыю сведчаць і пастановы чыноўнікаў. У Бярозе лекар не прыедзе на дом да пацыента з недастаткова высокай тэмпературай. Колькасць ложкаў для хворых на каронавірус у краіне павялічылася з 24 до 30 тысячаў, а студэнты і школьнікі могуць прапусціць без даведкі з паліклінікі не 3, а 5 дзён заняткаў. Гэта для таго, каб не прымаць пастанову пра перанос вакацыю на тыдзень раней. Нормально. Не трэба па паліклініках цягацца, заражацца, адседзеўся дома і ўсё. Усё правільна. Але гэтая супольная пастанова 2 міністэрстваў спазнілася, лічыць Ростислав Савицкий, бо хворых ужо вельмі шмат, і гэта не толькі моладзь. Мы видим, что заболеваемость только нарастает, то есть, скорее всего, мы скоро будем приближаться к пику болезни. Это не может нас никак радовать, и поэтому необходимо думать о масочном режиме, его обязательно соблюдать дистанцию, стараться мыть руки почаще, ограничить себя от посещения общественных мероприятий.
Лекары заклікаюць таксама прышчапіцца любой дасяжнай вакцынаю. Паводле Міністэрства здароўя, поўны курс вакцынацыі прайшлі ўжо больш за 1 800 000 чалавек, а больш за 2,5 мільёны зрабілі першую прышчэпку. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не дапусціць кантрабанды людзей і палітычнага выкарыстання мігрантаў. Прадстаўніца МЗС Нямецчыны Андрэа Заса заявіла, што ўрад гэтай краіны прапанаваў Еўразвязу пашырыць санкцыі супраць афіцыйнага Менску ў сувязі з міграцыйным крызісам, інспіраваным беларускім рэжымам. Уладзімір Старыковіч працягне. Санкцыі ўжо дзейнічаюць, але патрэбны дадатковы ціск на беларускі рэжым, бо ягоныя дзеянні накіраваныя супраць усяго Еўразвязу. Паводле звестак федэральнай паліцыі Нямецчыны з пачатку жніўня праз Беларусь у гэтую краіну прыбылі больш за 4000 нелегальных мігрантаў. Сур'ёзныя санкцыі з'явіліся в адказ на гісторыю з пасадкай самалёта авіякампаніі «Реная». І вось новы пакет санкцый з боку Еўрапейскага звязу являецца адказ на міграцыйны крызіс. То бок беларускія ўлады самі правакуюць гэтыя санкцыі. Тым часам еўрапейскія дыпламаты пацвярджаюць, ідзе праца над 5-м пакетаў санкцыяў супраць рэжыму ў Менску. Чакаецца, што яго зацвердзяць у наступным месяцы. Усяго пад санкцыі за апошні год трапілі 166 чалавек і 15 беларускіх арганізацый. Асобна Брусэль увёў сектаральныя санкцыі, якія закранулі калійную і тытунёвую галіну, нафтаперапрацоўку і банкаўскія сферы. Якой жа можа быць рэакцыя рэжыму? Могуць пачаць нейкія дзеянні супраць замежнага капіталу, дыпламатычныя дэмаршы рабіць, скажем, высылкі амбасадараў, працяг рэпрэсій супраць грамадзянскай супольнасці. Самыя розныя варыянты могуць быць. Трэба пачакаць. Лукашенко калісьці абяцаў, што скора гэтыя мігранты на межы з'явяцца за зброяй. Сёння ж камітэт па нацбяспецы і абароне Літвы паведаміў, што ўсталяваныя больш за 10 асобаў, якія трапілі ў краіну як нелегалы, а потым выкрылася, што яны звязаныя з той ці іншай тэрарыстычнай арганізацыяй або групоўкай. Тым часам прэс-сакратар міністра каардынатара польскіх спецслужбаў Станіслав Жарэн пералічыў, якія структуры з беларускага боку нажываюцца на міграцыйным крызісе і ўжо зарабілі на ім мільёны долараў. Przede wszystkim jest to lotnisko w Mińsku oraz linia... Перш за ўсё, гэта аэрапорт у Менску, а дакладней Белавія, якая цяпер пад санкцыямі і на мяжы банкрутства. Такім чынам, кампанія атрымлівае даходы ад нелегальнай міграцыі. Грошы, атрыманыя ад мігрантаў, трапляюць наўпрост у адміністрацыю прэзідэнта Беларусі і яе структуру, турыстычную кампанію «Цэнтр-курорт», якая дасылае запрашэнне мігрантам для прыбыцця іх у Беларусь. Тут і сілавыя структуры, памежны камітэт і КДБ. За апошнія сотні польскія памежнікі перадухілілі 682 спробы нелегальнага перасячэння польскай мяжы з беларускага боку. За садзейнічанне кантрабандзе людзей затрымалі 11 чалавек. Гэта грамадзяне Іраку, Нямецчыны, Украіны, Грузіі, Беларусі і Польшчы. Сітуацыю на мяжы ў панядзелак разгледзяць кіраўнікі МЗС краінаў Еўразвязу на планавай сустрэчы ў Люксембурзе. Уладзімір Старыковіч, Белсат. 2 крымінальныя артыкулы за 6 словаў. Менавіта такую колькасць словаў праверыць лінгвістычная экспертыза ў справе зняволенага журналіста «Камсамольскай правды» в Беларусі Геннадзя Мажэйкі. Сёння Менскі гарадскі суд не задаволіў скаргі на папярэднюю пастанову суда працягнуць арышт журналісту. Геннадзь Мажэйка другі тыдзень сядзіць у ізалятары, яго абвінавачваюць у распальванні варожасці і абразе прадстаўніка ўлады. Падставай для затрымання стаў артыкул, дзе аднакласніца ахарактарызавала забітага Андрэя Зельцара як чалавека, які быў заўсёды за праўду і ўмеў пастаяць за сябе. І заявіла, што не ведае, што яго падштурхнула да такога кроку. Уласна, гэтыя словы і праверыць экспертыза. Чарговы крымінальны вырак за меркаванне пра Лукашэнку. 3 гады калоніі за допіс у Фейсбуку суд Ленінскага раёну Магілёва прызначыў актывістцы Гані Іліной. Суддзя Наталія Панасенка палічыла гэта, цытата, паклёпам на прэзідэнта Беларусі.
Суд на сябра ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі Ганны Ільіной праходзіў у закрытым рэжыме. Жанчыну затрымалі 26 ліпеня, і з таго часу яна застаецца за кратамі. У Магілёўскім СІЗА яе паставілі на ўлік як схільную да экстрэмізму. 20 жніўня Ільіну прызналі палітзняволенай. У Варшаве адкрылі кальцавую развязку з назваю «Вольная Беларусь». Яна размешчаная на ўсходзе гораду. Гэтак улады польскай сталіцы выказалі салідарнасць з беларускім народам. Ігор Станкевич. Вольная Беларусь усё ж таки з'явілася, што праўда ў Польшчы і на невялічкім кавалкі зямлі. Учора ўлады Варшавы адзінагалосна зацвердзілі рашэнне аб наданні аднаму са скрыжаванняў імя Вольнай Беларусі. To jest ważny symbol, który ma... Гэта важны сімвал, які, спадзяюся, падхопяць і іншыя гарады Польшчы і свету. Сімвал падтрымання беларусаў, каб яны не спыняліся ў сваёй барацьбе і каб Вольная Беларусь была не толькі надпісам на адной з інфармацыйных шыльдаў у Варшаве, але і рэчаіснасцю ў самой Беларусі. Палякі ведаюць цану свабоды. Яны шмат зрабілі для таго, каб дамагчыся свабоды, дэмакратыі сваёй уласнай краіне. Таму яны аддаюць належнае тым намаганням, якія беларусы на сённяшні дзень аддаюць. Не толькі гэтыя апошнія 15 месяцаў, а і шмат гадоў. Ініцыятарамі выступілі польскі рух 2050, Цэнтр беларускай салідарнасці і ініцыятыва «Вольная Беларусь». Яны спадзяюцца, што такім чынам яны выкажуць салідарнасць з беларускім народам, які зараз змагаецца за незалежнасць і свабоду. Мы прымалі ўдзел ва ўсіх перамовах, пісалі звароты, перадавалі подпісы, сустракалі з дэпутатамі, праводзілі перамовы, бо агульная падтрымка Беларусі заўсёды Польшы была і дэмакратычных перамен, і не было ніякіх супрацьдзеянняў супраць нас. Адзінае, трэба было выканаць все фармальнасці і эту тэму падтрымліваць в медыях, размаўляць з палітыкамі. Гэтым мы і займаліся. Разбури, турби, мури, прагнеш свободи, то бери. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае след стары. Месца для перайменавання выбрана не выпадкова. Гэтая дарога за маёй спіной вядзе ў Беларусь. Арганізатары спадзяюцца, што такая ж ініцыятыва паўстане і ў іншых гарадах Польшчы. Яны ўпэўнены, што Беларусь неўзабаве сапраўды стане вольнай. Ігор Станкевич, Белсат. У нямецкім Потсдаме абвяшчаюць імёны еўрапейскіх журналістаў года. Паводле інфармацыі нашага тэлеканала, пераможцамі маюць назваць журналістак Белсату Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Каця і Даша самі атрымаць узнагароды не змогуць. За сваю працу яны адбываюць пакаранне ў гомельскай папраўчай калоніі нумар 4. Журналіст года на фестывалі «Пры Еўропа» ўручаюць з 2017 года. У мінулыя гады яе атрымлівалі журналісты з Аўстрыі, Францыі, Турэччыны і Нямецчыны. Гэты фестываль найбуйнейшая журналісцкая імпрэза ў Еўропе, праходзіць штогод у кастрычніку, яднае онлайн-выданне, тэлевізію і радыё. Праводзіць фестываль нямецкая кампанія Берлін-Бранденбург. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова былі затрыманыя летась 15 лістапада падчас жывога эфіру з месца разгону сілавікамі дэманстрантаў на плошчы пераменаў. 18 лютага абедзве былі асуджаныя на 2 гады пазбаўлення волі. І цяпер спадарства прапануе вашай увазе прагноз надвор'я.